кантыненце. Але на працягу многіх стагоддзяў еўрапейскія майстры найперш выкарыстоўвалі у сваёй творчасці тэмперныя, а потым алейныя фарбы. Плеяды віцебскіх акварэлістаў Михаил Васильевич Ляўковіч. Ён да нас блізкі нават ужо ў геаграфічным плане. Ну, а зараз мы прапануем да вашай увагі яшчэ адну частку нашай сустрэчы, частку, пэўна, самую цікавую, бо пэўнены, хтосьці з вас ужо звярнуў увагу на вось гэты мальберт, чысты белы мальберт, які стаіць на самым пачэсным месцы. Раз ён стаіць на самым пачэсным месцы і прыцягвае да сябе ўвагу, ён не можа не быць выкарыстаны. Зараз мы яго выкарыстаем, і ў гэтым нам дапаможа выкладчык глыбоцкай дзіцячай мастацкай школы імя Язэпа Драздовіча і, па-іншаму не скажаш, сапраўдны сябра музея Юрый Пятрович Каўбасіч. Юрий Пятрович, калі ласка. І той, хто прагне маляваць, ён звычайна бярэць паперу і фарбы. І акварель гэта тыя фарбы, которые, напэўна, упершыню нам трапілі ў рукі. Ось, зімовае неба, в этом выпадку оно такое шэрае. Заметьте увагу, што я стараюся не расфарбоўваць, а менавіта ствараць новую рэчаіснасць. І вось, напрыклад, каб зрабіць вось гэта яркае сонейка, гэта пакуль фарба не паспела высохнуць, вось вам, калі ласка, сонейка. І ў гэтым выпадку нельга ісці далей. Таму што, калі я пачну пісаць дахі дамоў, яны расцякуцца. Таму праца акварэлью патрэбны самакантроль і строга выбудаваны план дзеянняў. Што за чым я буду рабіць? І вось такі насычаны цёмны колер зімовай вады, там яна, можа быць, не до конца замёрзла. Ось, хай будзе пярэдні план, дальні план вось такі. Акварель выцягваецца за кожную дэталь. Ствалы вельмі цёмныя, таму што яны супраць святла, і дрэва расце знізу уверх. Хутка і эфектна. Так, досыць. Там вельмі шмат дрэў, яны трэба паралежваць. Ось, ну і апошні штрых гэта былі цені. Ну, у любым выпадку Юрий Петрович, ён раскрыў пэўна галоўную мэту гэтай выставы. Не толькі у тым мэты нашы заключнай, каб прадэманстраваць, каб пазнаёміць вас з мастацтвам іншых мастакоў, але найперш галоўная наша мэта ў тым, каб натхніць вас, наведвальнікаў, на самастойную творчасць. Бо акварэль, як гэта толькі што прадэманстраваў нам Юрий Петрович на ўласным прыкладзе, акварэль заслугоўвае павагі, акварэль заслугоўвае нашага удзелу, і з дапамогай акварэлі можна ствараць сапраўдныя шэдэўры, маленькія і вялікія. Ну, вот я сегодня слышала, фильм смотрела и просто окунулась на минутку в свою молодость. И вот у нас здесь трое преподавателей художественной школы и бывших студентов художественно-графического факультета, и каждый из нас услышал фамилии своих педагогов. Поэтому я вот в этой аудитории, мне просто хочется отдать дань уважения и ныне живущим, и уже почившим художникам. Жанна Владимировна, дякую за ваши эмоцыянальны каментар. Ён стаў добрым дапаўненнем і выдатным завяршэннем для нашай сустрэчы. Яшчэ раз дзякуем усім за тое, што завіталі да нас у гэты час. Запрашаем тых, хто яшчэ не паспеў разгледзець лепш работы гэтых майстроў. Усім вам пажадаць моцнага здароўя, усяго самага найлепшага. Дякую вам за такую цудоўную выставу.